Прывітанне сябры, гэта падкаст сведкі левай рукі гіцеля. Сёння скончыліся паўфіналы, іх і абмяркуем. Мяне завуць Ваня. Меня зовут Алексей. Мяне завуць Ірына. Пачнем сённяшні выпуск мы з абмеркавання матча за 5-6 месца, у якім партугальцы гулялі супраць шведаў. І гэта быў самы роўны матч, самы цікавы па колькасці мячоў, але не меў ён ніякага сэнсу з пункту гледжання турнірнага становішча. Ці вам спадабалася, ці варта было глядзець? Варта было глядзець дзеля бенефісу братоў Кошта. Мне здаецца, гэта вось такая яркая кропка на гэтым турніры, таму што на дваіх яны закінулі ў нас, атрымліваецца, 16 галоў сёння і сталі абсалютнымі лідарамі па рэзультатыўнасці ў зборнай Партугаліі. Што тычыцца шведаў, тут персанальна я ўзгадвала некалькі разоў эпітэт дзядзька ў дачыненні да Іма Готфрэдсена. Вось чагосьці яму ў гэтым паядынку крышачку не хапіла, магчыма, але зноў-такі яго лідарскія якасці праявіліся максімальна. Так, я пагаджуся, што паглядзець было на што, і мне падаецца, нават галоўная прычына, чаму трэба было паглядзець, таму што гэта быў апошняя гульня Андрэаса Палечкі у зборнай Швецыі. Таму такі топавы брамнік, які правёў там шмат сезонаў на высокім узроўні і там дапамог зборнай Швецыі заваяваць шмат медалёў. Ну вось для гэтага трэба было паглядзець гэтую гульню 100%. Тым больш сумна, што 38 брамак шведы прапусцілі, але мы дзякуем Андрэсу Палечкі за ўсю ягоную кар'еру. Чакаем яшчэ ў клубе, і нават мы ведаем, у якім, хутчэй за ўсё. Так што паглядзім. І можа быць, ён яшчэ асазнае, што ён яшчэ малады і вернецца. Там яму вельмі класных словаў сказаў Мікаэля Пелігрэн. Я маю на ўвазе брамніка, а не трэнера зараз. І ён сказаў, што перш за ўсё гэта там ладна, як я мог ад яго вучыцца, гэта другаснае. Першаснае, наколькі ён добры і цікавы і класны чалавек і такая цэласная асоба. І гэта вельмі каштоўна, гэта мы без яго ведалі. Але у чарговы раз мы пабачылі, гэта з аднаго боку сумна, што вось ён на такім сыходзіць на прайграным паядынку, на не самым класным для зборнай Швецыі турніры, але так гулец легендарны і шкада, што мы яго больш не пабачым у форме нацыянальнай каманды. А мы пераходзім да чагосьці яшчэ больш сумнага, да паўфінальных матчаў. І тут мы ўсё прадказалі перад турнірам. Мы плюс-мінус нават ведалі, хто будзе гуляць, як гэта будзе, мы не ведалі. Але чагосьці такога я б чакаў як мінімум ад першага матча. Для мяне гэтая зборная Харватыі, гэта каманда, якая трапіла ў гэты паўфінал нейкім цудам, і яна не заслугоўвае там быць. Немцы былі не ў аптымальнай форме, зусім не ў аптымальнай форме. Там, можа, пра Вольфа можна сказаць, што ён там вельмі добры матч выдаў, пра хлопцаў, якія накалацілі сваё, але па факту для мяне гэта выглядала так, што немцы згулялі 10 хвілін у абароне, і гэтага хапіла, каб выйграць матч. Таму што харватам не хапіла Івана Марціновіча. Яго, ў прынцыпе, увесь турнір не было. Калі глядзець ягоную статыстыку, там звычайна штосьці выглядае каля такога 2 з 10, 3 з 10. Сёння дастаткова добрая гульня была 5 з 10. Таму, у прынцыпе, скажем так, гэтая статыстыка Марціновіча, яна вынікае з таго, што атака зборнай Харватыі, яна проста суперпасіўная. І яму, як лідару, проста прыходзіцца браць вельмі складаныя кідкі. У сітуацыях, дзе якой бы зоркай ты не быў, не будзе ўсё залятаць. Вось, таму ён закладнік гэтай дрэннай атакі. А так мы ўсё так прадказвалі, таму што абарона Харватаў была добрая. У прынцыпе, яны нават у атакі штосьці забівалі. У іх правал быў першыя 10 хвілін другога тайма, дзе вось гэты гандзікап здабылі немцы, і ў прынцыпе яны да канца ўжо вялі гульню і ўпэўнена перамаглі.
Тут варта было б дадаць, напэўна, што не хапіла не толькі Івана Марцінавіча, але і Дамагоя Дуняка, які быў на трыбунах. Вось каго не хапала сапраўды, але маем, што маем. У гульні я б сказаў, што там і Івана Баліч не О, згубіўся на пляцоўцы. это рубрика рэтра-ўспаміны. Можа, нават Мірза Джомба. Вось. О, Мірза Джон, дарэчы. Слухай, так, ну харвацкая зямля падаравала нам шмат легендарных футбалістаў, гэта праўда. Але выглядала гэта, ну так, непрыемна глядзець на гэтую зборную Харватыі. Вось проста эстэтычна яна нічога нам не дала за гэты турнір. Я думаю, што яна дала шмат, не ведаю, трэнерам, аналітыкам, якія назіраюць менавіта за дзеяннямі ў абароне, таму што ну там насамрэч яна вельмі добрая і шмат усяго можна падкрэсліць, ну але як для заўзятара, ну так, атака выглядае так, як выглядае. Ну, слухай, я, напрыклад, люблю ось каманды, якія гуляюць ад абароны, у якіх усё пастаўлена. І нават тое, што каманда гуляе марудна ў атацы, гэта не так дрэнна. Ну, здараецца. Але калі каманда там ведае свае камбінацыі і вось намагаецца штосьці рабіць не ў лоб, калі гэтыя там 40-50 секунд яны ідуць на тое, каб знайсці тую камбінацыю, якая пройдзе, так? Тады ўсё добра. Калі там згулялі крыж, не атрымалася. Гулялі там выхад, не атрымалася. Окей, згулялі 2 крыжы, можа атрымалася. Такое я люблю. А тут яны проста шукалі дзірку, у якую можна увайсці. Калі не знаходзілі, там ужо кідалі там, з 10. І гэта для мяне не гандбол. Што па немцах? Як вам той факт, што мы шмат казалі пра Вольфа на гэтым турніры, пра Юры Кнора, а вось у гэтым матчы нарэшце, здаецца, зноў пра сябе нагадаў Йоханнес Гола нечакана. Не, ну, мы казалі ўжо колькі раз, Лёша, ты казаў больш за ўсіх, што немцы проста шукаюць, хто будзе гуляць. Знаходзяць. Сёння Гола. Так, дарэчы, фан-факт. 10 гадоў таму зборная Германіі выйшла ў фінал чэмпіянату Еўропы і выйграла гэты чэмпіянат Еўропы. З таго пакалення атрымліваецца зараз у зборнай 3 чалавекі. І гэта не дрэнна. Гэта Руне Дамке, Янік Кальбахер і Андрэас Вольф, уласна. Так, там быў, дарэчы, цікавы момант, калі не памыляюся. Быў Дамке выходзіў. Я, магчыма, прапусціў момант, ну выходзіў. І ён там таксама, можа, памятаеце момант, дзе ён у такім скоку адбіваў гол у 2016 гэта было, калі мяч ад брамніка ляцеў. І сёння мяч улетаў у аут, і ён таксама сцяліўся там і з ауту даставаў. І я аж флешбэк злавіў. Ну так. Это было цудоўна і тады, і цяпер. І дзіўна, што ён даволі часта менавіта ў гульнях зборнай бывае такім незаўважным выканаўцай, але вось адзін момант і ўсё, мы ўсе запомнілі менавіта яго. Прычым ён жа на некалькі гадоў сыходзіў са зборнай увогуле. Тут вярнуўся і зноў вось так. Слухай, мы можам тут паразважаць, ну, нам не хопіць і гадзіны на тое, каб паразважаць, як у зборнай Германіі гуляюць флангі і ці трэба трэнеру ведаць, як завуць яго гульцоў на краях. Эй, ты! Эй, Віхайзду. Віхайзду, ну. Таму, ну, неяк так, але, ну, бачыш, гуляе, вельмі карысны. Ну і лепшы гуляць матча у нас Андрэас Вольф, у якога 12 сейваў. Ну, ён топ, ён малайчына. Слухайце, я прапаную пра Вольфа паразважаць напрыканцы і перайсці да датчан з ісландцамі. Вось вы мне не дасцё схусіць. Я дзесьці у сярэдзіне першага тайму думаю, што ў гэтых ісландцаў ёсць шанец, таму што датчане, яны былі непадобныя самі на сябе, штосьці рабілі такое незразумелае, такія, як сонныя мухі былі. І ісландцы выглядалі добра на гэтым фоне. Можа, тэхнічна, там, можа, па якасці гульцоў там ёсць розніца, але па жаданню ісландцы былі лепш для мяне. Ну, згодзін, тут ісландцы, магчыма, выдалі нават сваю лепшую гульню, асабліва ў абароне. Абарона была вельмі агрэсіўная,
яны там не так шмат атрымалі выдаленняў на 2 хвіліны, але пры гэтым абарона была вельмі агрэсіўная. І мне падаецца, што да хвіліны 45 яны пытліка амаль выключылі. І Гіцель быў не вельмі заўважны. Так, ён там забіваў галы, але агулам выглядала вельмі шыкоўна абарона менавіта зборнай Ісландыі. Пры гэтым Халгрымсон не сказаць, што дапамог, але да 45 хвіліны 10 у меня была надзея, што ісландцы змогуць яшчэ пазмагацца ў гэтай гульні. Але ўсё роўна вялікі дзякуй гэтай зборнай Ісландыі, што яна ёсць і за тую гульню, якую яны паказалі. Магчыма, гэта была не лепшая гульня датчан, і яны яшчэ маглі дабавіць, калі б гэта трэба было. Але ўсё роўна гульня, ў прынцыпе, мне спадабалася. Стылістычна, магчыма, ісландцам, як я ўжо казаў там у мінулым выпуске, што зручная дастаткова зборная для ісландцаў. Проста таму, што яны гуляюць у такі больш хуткі гандбол, з якім ісландцы разумеюць, як супраць яго гуляць. А я яшчэ дадам, што акрамя такой ладнай класнай абароны і напад быў як мінімум у першым тайме вельмі агрэсіўны і такі магутны, я б сказала. Таму што Гіслі у пэўныя моманты, Гіслі Крыстенсен проста на куражы класна выходзіў, і было бачна, што ісландцы матываваныя неверагодна. Але вось нават так і не скажаш, чаго аднаго не хапіла, напрыклад. Тут сістэмная нейкая сітуацыя. І сапраўды гэта быў вельмі прыгожы матч, і гэта зборная Ісландыі, на якую хочацца глядзець. Я зычу ім медалёў у любым выпадку. Тут я згодзін. Ведаеш, польскія каментатары, яны адказалі, чаго не хапіла вось гэтых 3 сямёракаў незакінутых. Так, тут няма чаго сказаць, сапраўды. Я не скажу, што ўсё было ў іх руках, таму што датчане маглі дадаць не на 45-й хвіліне, а на 40-й, калі трэба было б, ці на 35-й. Але гэта ўзровень, гэта каманда, якая яшчэ будзе прагрэсаваць. І для мяне тут большы паказнік, я плаўна перакідваю масток у нядзелю, тое, што датчане, яны ўсё яшчэ не гуляюць на 100. Тое, што мы сёння бачылі, гэта было, так, адсоткаў можа на 60-70, калі там сярэдняе па матчу браць. Гэта з улікам таго, што там першыя хвілін 10, это было адсоткаў 40, можа быць, 10 так. І ў датчан зламаўся Хальт, перад тым зламаўся Йоргенсен, застаецца Саухструп, адзіны лінейны. Гэта цяжкая праца, неблагадарная. І можа быць, калі гэтыя праблемы будуць заўважаны, таму што гэта абарона. Мне абарона немцаў падабаецца нашмат больш, і калі у Нільсена і Мюллера не пойдзе, а ў Вольфа пойдзе, я бачу інтрыгу ў фінале. Але толькі пры гэтых абставінах. Я яшчэ пра фактар заўзятараў тут сказала, таму што сёння датчане, гулялі пры поўнай падтрымцы сваіх трыбун, і гэта таксама мела ўплыў, таму што ў пэўны момант, я ўжо не памятаю, на жаль, хто са зборнай Ісландыі хацеў неяк завесці заўзятараў, здаецца, што са свайго боку, але ў яго гэта не атрымалася, таму што датчане захапілі ўсю арэну, і на фінале гэта таксама, магчыма, не адзін з галоўных фактараў, але фактар, які будзе мець уплыў. Так, у прынцыпе, я пагаджуся, што вельмі шмат будзе у фінале залежыць ад Вульфа, ад яго, наколькі добрую гульню ён пакажа. Але таксама, калі ў Вульфа штосьці не пойдзе, не трэба забывацца пра тое, што ёсць Дэвід Спэс, і ён таксама можа выдаць добрую гульню. Але для мяне вось галоўным ключом да таго, каб зборная Германіі хаця б увязалася ў барацьбу да апошніх 5 хвілін, гэта тое, як добра яны будуць вяртацца ў абарону. То бок, калі яны будуць вяртацца ў абарону так, як паказала гэта зборная Ісландыі, і змогуць зрабіць так, каб датчане стабільна атакавалі толькі пазіцыйна, тады вось шансы ў зборнай Германіі будуць вялікія. Але калі яны не змогуць гэтага зрабіць, тады, хутчэй, я чакаю, што будзе вось тое, што было ў першай гульні паміж гэтымі камандамі, штосьці -5, -6, штосьці такое.
Ну, напэўна, так. А што па матчу ісландцаў і харватаў мы думаем? Мы ж усе згодныя, што ў харватаў няма шансаў. Абсалютна. Я думаю, што ісландцы зараз проста па класе вышэй. Тут няма чаго казаць. Я вельмі здзіўлюся, калі не будзе умоўных +5 да перапынку. Я думаю, што ісландцы як бы зробяць вывады з той паразы, якую яны атрымалі на групавым этапе і будуць гуляць больш атакі так на спінах, не будуць увязвацца ў гэту пазіцыйную гульню, якую вельмі жадаюць харваты і тады я бачу там лёгкую перамогу. Але вось у выпадку, калі харваты датрымаюцца да перапынку, то тады я б ужо чакаў вельмі там напружанай канцоўкі, у якой Ісландыя выйдзе пераможца. Ну і тады на заканчэнне бліц, Германія ці Данія. Ну для мяне датчане. Для мяне таксама датчане. Я веру ў цуды, але не гэтым разам. Ну, а я паверу ў цуд і ў праклён зборнай Даніі на чэмпіянатах Еўропы і пастаўлю на тое, што трыбуны будуць маўчаць па фінальнай сірэне. Але вернемся ўжо ў нядзелю і ўсё абмяркуем. Да пабачэння. Пабачэння. Дзякуй, да пабачэння.